Я лічу, што патрэбна, каб гукарэжысэр таксама быў побач з намі. Так. Наушники проверял, причесывал, Да. макияж робил. Вы слухаеце радыё Свабода ў Менску 18 гадзінаў. У праскай студыі Алена Ціхановіч і Вячаслаў Ракіцкі. Добры вечар. Актывісты заклікаюць урад спыніць спойванне беларусаў. Александр Лукашенко хвалюецца, што ў выпадку чаго беларускай арміі давядзецца весці вайну адной. Толькі ў гарадзенскай вобласці своечасова выплочваюць заробкі. Гэтая і іншая тэма неўзабаве, а зараз слова Вячаславу, які сочыць за міжнароднымі навінамі. Добры дзень, сёння ў свеце. Украіна не будзе весці ніякіх перамоваў з прарасійскімі сепаратыстамі, пакуль паўстанцы цалкам не складуць зброю раз і назаўсёды. Такую заяву зрабіў 8 ліпеня міністр абароны Валерый Гелятэй. Украінскае войска апошнімі днямі вызваліла ад прарасійскіх баевікоў Славянск, Краматорск, Канстантынаўку, Артёмаўск, Дружкоўку і некалькі іншых населеных пунктаў на ўсходзе краіны. Паўстанцы адступілі да Данецку і Луганску. Прэзідэнт Украіны Пётр Парашенка паабяцаў не ўжываць авіяцыю і цяжкую артылерыю падчас правядзення антытэрарыстычнай аперацыі ў Данецку, бо без энергазабеспячэння могуць застацца галоўныя прамысловыя прадпрыемствы, а гэта можа стаць экалагічнай катастрофай. У тэлефоннай размове 7 ліпеня прэзідэнты ЗША і Францыі заклікалі прэзідэнта Расіі Владзіміра Пуціна аказаць ціск на паўстанцаў, каб яны пайшлі на перамовы з Кіевам. У асобнай заяве Белы дом паведаміў, што Барак Абама і Франсуа Алянд вырашылі, што Еўропа павінна накласці дадатковыя санкцыі на Расію, калі Масква тэрмінова не зробіць захады дзеля эскалацыі напружанасці. Израиль нанес у аўторак дзесяткі авіаудараў па паласе Газы ўслед за новымі абстрэламі ізраільскай тэрыторыі палестынскімі баевікамі. Паводле інфармацыі палестынскіх лекараў, у выніку авіаудараў 8 ліпеня загінулі 5 меркаваных членаў групоўкі Хамас. Раней Ізраіль абвясціў аб пачатку бестэрміновай аперацыі вайскова-паветраных сілаў, адзначыўшы, што на дадзены момант пакліканыя каля 1500 рэзервістаў. У ізраільскім кіраўніцтве адзначаюць, што разглядаюць усе варыянты процідзеяння экстрэмістам улучна з наземнай аперацыі. Сітуацыя ў рэгіёне рэзка абвастрылася пасля таго, як былі знойдзеныя мёртвымі трое ізраільскіх падлеткаў, зніклых 12 чэрвеня на заходнім беразе Ярдану. Кандыдат на прэзідэнта Афганістану Абдула, выступаючы ў аўторак перад сваімі прыхільнікамі ў Кабулі, абвясціў сябе пераможцам прэзідэнцкіх выбараў у краіне. Экс-міністр замежных справаў адхіліў папярэднія вынікі галасавання, паводле якіх перамогу на выбарах атрымаў Ашраф Гані, набраўшы больш за 56% галасоў, а ён атрымаў каля 44%. Раней у аўторак дзяржсакратар ЗША Джон Кэррі папярэдзіў, што любыя спробы захапіць уладу ў Афганістане незаконным шляхам прывядуць да спынення дапамогі гэтай краіне з боку Злучаных Штатаў. Праваахоўныя органы ЗША арыштавалі грамадзяніна Расіі Романа Селязнёва паводле падазрэнняў у кібермахлярстве і крадзяжы дадзеных аб крэдытных картках. Пра гэта са спасылкай на Міністэрства ўнутранай бяспекі ЗША і сакрэтную службу пры Міністэрстве фінансаў ЗША у панядзелак паведамілі амерыканскія СМІ. Дэпутат Дзярждумы ад ЛДПР Валерый Селязнёў пацвердзіў затрыманне спецслужбамі ЗША на Мальдывах свайго сына Романа. У Міністэрстве замежных справаў Расіі затрыманне Романа Селязнёва назвалі чарговым недружалюбным крокам Вашынгтону. На хвалях радыё Свабода вы слухалі выпуск міжнародных навінаў. Вы застаецеся на хвалях радыё Свабода, далей з вамі ў студыі Алена Ціхановіч.
Актывісты заклікаюць урад спыніць спойванне беларусаў. Мы даведаемся пра змест прапановаў, якія былі перададзеныя Уладзіміру Сямашку. Чаму ў Беларусі стаў магчымы аўтарытарызм? На гэта пытанне ў сваёй манаграфіі адказвае доктар палітычных навук Павал Вусаў. Кніга выйшла ў свет па-польску. Неўзабаве гутарка з аўтарам. Гэта тэма бліжэйшай паўгадзіны. Заставайцеся з намі. Александр Лукашенко хвалюецца, што расійскія войскі могуць не дапамагчы беларускай арміі і ёй давядзецца весці вайну адной. Таму беларускія вайскоўцы мусяць падвысіць сваю мабільнасць. Пра гэта кіраўнік дзяржавы заявіў сёння 8 ліпеня, наведваючы 103-ю асобную гвардзейскую мабільную брыгаду сіл спецыяльных аперацый узброеных сіл Беларусі ў Віцебску. З падрабязнасцямі Уладзімір Глот. Александр Лукашенко агледзеў парк баявых машын, перадае Белта. Ён пазнаёміўся з станам тэхнікі, яе аснашчэннем, перспектывамі яе ўдасканалення. Увагу Лукашэнкі прыцягнула мабільная машына, якую збіраюць на менскім заводзе колавых цягачоў. Пры яе зборцы выкарыстоўваюць і расійскія камплектуючыя. Такія машыны нам патрэбныя для падвышэння мабільнасці арміі. ПВА добра, але, крый Божа, нас не падстрахуюць са спіны браты і нам давядзецца весці вайну самім, сказаў кіраўнік дзяржавы. Ці не ўпершыню Лукашенко засумняваўся ў падтрымцы з боку расійскай арміі. Думаю, што это наўпрост звязана з апошнімі падзеямі ва ўкраіне, кажа «Свободе» вайсковы аглядальнік газеты «Беларусы и рынок» Александр Олесин. Все ожидали, что Путин тем или иным способом выступит на защиту ополченцев на Украине. Теперь мы видим, что им нанесено достаточно чувствительное поражение. Русские молчат, даже словесных никаких действий не предпринимают, не говоря уже о том, что военных не вводят. Лукашенко человек, он такой интуитивный. Думаю, он полагает, что в случае, если разгорится, возможно, какой-то конфликт с соседями, может быть, с поляками, на основе этнических каких-то трений, потому что Польша выступает как защитница белорусского меньшинства. Но это гипотетические, конечно, варианты, но, как показывают события последнего времени, самые невозможные гипотетические варианты могут реализоваться. Поэтому, возможно, Москва посчитает, что не стоит ввязываться в конфликт, дабы не обострять отношения с НАТО и с Европой. И если какие-нибудь типа повстанцы возникнут у нас, то придется рассчитывать на свои силы. Агаворкай па Фрейду называе сённяшнія словы Лукашэнкі кіраўнік праекту «Беларусь Security Blog» Андрей Паротнікаў. Агаворка па Фрейду паглядзеў на досвед Украіны і пры гэтым, я думаю, што існуе яе даволі рэалістычнае уяўленне ў беларускіх верхах не толькі аб тым, што адбывалася ва Ўкраіне, але і аб рэальных магчымасцях Расіі. Яны на самой справе аказаліся не такія вялікія, як гэта ўяўлялася. І зразумела, што, в прынцыпе, калі будзе нейкае сутыкненне, напрыклад, з НАТО, з Захадам, то, вялікае пытанне, ці палезе Расія, ці будзе яе чым воевать і кім воевать. Таму што якраз такі украінскія падзеі, яны прадэманстравалі, што асабліва таіх нічога і няма. Што тычыцца мабільнай машыны вытворчасці менскага заводу колавых цягачоў, якая спадабалася Лукашэнку, то Александр Олесин мяркуе, што гаворка ідзе пра поўнапрываднае колавае шасси. Вообще, конечно, президент иногда выражается очень туманно. Я думаю, что, возможно, речь идет о семействе автомобилей МЗКТ-6001, которые являются настоящими вездеходами. В принципе, по своим ходовым качествам, они не имеют конкурентов сейчас. По-моему, с ними только могут сравниться западные образцы. Есть ряд комплектующих, это прежде всего двигатель, которые делаются в России. Я думаю, здесь есть стремление загрузить собственные производственные мощности, потому что сейчас, похоже, Россия в условиях ситуации с Украиной пересматривает свои оборонительные расходы и, думаю, будет поджиматься прежде всего за счет белорусских предприятий. Мяркуе Александр Олесин. У экспертызе «Свободы» перадача на тэму «Эвалюцыя незалежнага грамадства». Ад часткі палітычнай сістэмы да гета за 20 гадоў апазіцыя грамадзянская супольнасць ператварылася ў пазасістэмную сілу. У чым прычына такой эвалюцыі? Якія хібы былі ў стратэгіі і тактыцы апанентаў рэжыму? Ці ўтварылася ў Беларусі паралельнае грамадства? Гэтыя пытанні абмяркоўваюць за круглым сталом экспертызы «Свободы» палітолагі Юрый Чаусаў і Сергей Николюк. Вядзе перадачу Валер Карбалевич.
Гутарка экспертаў пазней у эфіры. Як у Беларусі стаў магчымы рэжым Александра Лукашэнкі і чаму ён такі моцны? Такія пытанні ставіў перад сабой і доктар палітычных навук Павел Вусаў і адказаў на іх у сваёй новай кнізе «Паўставанне, фармаванне і кансалідацыя неаўтарытарнага рэжыму ў Беларусі». Кніга толькі-толькі выйшла ў свет па-польску. Гэта вынік 6гадовай навуковай і даследча-аналітычнай працы Паўла Вусава. З аўтарам пагаварыла наша карэспандэнтка Александра Данько. Калі я толькі пачаў працаваць, чакалася, што ў Беларусі пачнуцца вельмі хуткія змены, распавёў Павел Вусаў радыё «Свабода». Хоць я ад пачатку падыходзіў да гэтай думкі скептычна. І высновы, якія я раблю ў сваёй кнізе, таксама даволі сумныя і песімістычныя. Павел Вусаў тлумачыць, што ў манаграфіі хацеў адказаць на два галоўныя пытанні. Першае, чаму у Беларусі ўвогуле быў магчымы аўтарытарызм і чаму менавіта ў такой форме, якой ён існуе зараз, ён быў магчымы пры канцы 20-га і на пачатку 21-га стагоддзя. Чаму той рэжым, які ўсталяваўся ў Беларусі, настолькі трывалы, настолькі ўнутраны моцны і скансалідаваны, што ніякія ані знешні ціск, ані ўнутраны проблемы не могуць дэстабілізаваць і не могуць прывесці да сур'ёзных дэмакратычных зменаў у краіне. Для вызначэння сутнасці рэжыму Александра Лукашэнкі Павел Вусаў выкарыстоўвае тэрмін «неааўтарытарызм». Ён пераконвае, што хоць постаць кіраўніка беларускай дзяржавы і ёсць ядром гэтага рэжыму, аднак для таго, каб рэжым быў настолькі эфектыўны, адной асобы замала. Я больш шырэй разгарнуў гэтую канцэпцыю, менавіта канцэнтруючыся на тым, што ў сённяшнім глобальным свеце класычныя аўтарытарызмы, класычныя недэмакратычныя рэжымы, якія не ўбіраюць у сябе новыя тэхналогіі, новыя параметры цывілізацыйнага жыцця, не могуць існаваць. Яны абапіраюцца з аднаго боку на нейкія дэмакратычныя аспекты, такія як выбары, шматпартыйнасць, нейкі абмежаваны плюралізм, нават існаванне медыяльнай часткова незалежнай прасторы і апазіцыі. І разам з гэтым убіраюць таксама такія тэхналогіі інфармацыйныя, як інтэрнэт, як спадарожнікавае тэлебачанне, менавіта канцэнтруючыся на тым, што выкарыстоўваюць гэтыя тэхналогіі і ў тым ліку нейкі абмежаваны плюралізм для большага кантролю за грамадствам, для звужэння дэмакратычнага поля. Песімізм даследчыка наконт дэмакратычных пераменаў у Беларусі тлумачыцца зменамі, якія адбываюцца ў рэгіёне, дзе галоўную пагрозу цяпер складае Расія. Побач з Беларусю фармуецца і па сутнасці ўжо кансалідавалася новая імперыя пад кантролем Расіі, а менавіта Еўразійскі звяз, кажа Вусаў, і Беларусь вельмі моцна ўцягнутая ў гэтыя імперскія праекты. У хуткім часе мы не дачакаемся сур'ёзных палітычных зменаў, бо недэмакратычны рэжым у Беларусі – гэта асноўны механізм, які выкарыстоўвае Расія ў будаванні свайго неаімперыялістычнага праекту. Безумоўна, без такой моцнай падтрымкі з боку Расіі, без рэгулярных грашовых уплываў, стабільнасць беларускага рэжыму была б немагчыма. Але ў сваю чаргу Лукашенка і палітычная ўлада ў Беларусі выкарыстоўвалі гэтую падтрымку не дзеля таго, каб будаваць свае ўласныя палацы, а ўсё ж такі для вырашэння няхай у абмежаваных нейкіх параметрах, але для вырашэння сацыяльных праблемаў, то і стварыла даволі пазітыўную глебу для сацыяльнай падтрымкі сённяшняга палітычнага рэжыму. Вядома, для пераменаў у Беларусі патрэбная сур'ёзная трансфармацыя грамадства і апазіцыі. Аднак гэта амаль немагчыма, пакуль сама палітычная сістэма не аслабне. Для пачатку палітычных зменаў у Беларусі будуць гуляць два фактары. Перш за ўсё, гэта змены ў Расіі, сур'ёзны палітычны эканамічны крызіс, які, безумоўна, паўплывае на сітуацыю ў Беларусі. І другі момант – гэта сур'ёзныя праблемы ўнутры палітычнай эліты ў самой Беларусі. Гэта можа быць звязанае з хваробай ці з слабасцю Лукашэнкі і пачаткам перадзелу ўлады, як гэта было ў Савецкім Саюзе ў 80-е гады. Павел Вусаў паведаміў, што пераклад манаграфіі ўжо рыхтуецца на беларускую мову. Вы слухаеце радыё «Свабода». Толькі Гарадзенская вобласць своечасова разлічваецца са сваімі працоўнымі. Гэта вынікае з афіцыйных дадзеных, якія з'явіліся сёння 8 ліпеня на сайце Нацыянальнага статыстычнага камітэту.
Астатнія 5 абласцей і Менск маюць запазычанасць па заробках у памеры 48 мільярдаў рублёў, паводле стану на 1 ліпеня. У спісе штрафнікоў 72 арганізацыі, у якіх працуюць болей за 12 тысяч чалавек. Найгоршая сітуацыя ў Менскай вобласці. Сітуацыю пракаментаваў «Свабодзе» эканаміст Леў Марголін. Ну, па-першае, трэба ўлічыць, што гэта дадзеныя толькі па тых прадпрыемствах, якія маюць пратэрміновую запазычанасць на 1 ліпеня. Але ж ёсць тыя, якія выплачваюць 30 чэрвеня, 29, ну і так далей. І такіх прадпрыемстваў нашмат болей. Калі ўзяць проста тых, хто не ў стане своечасова выплаціць заробкі, то іх будзе значна больш і па суме, і па колькасці. А калі яшчэ дабавіць тых, хто штомесячна бяруць у банкі пазыкі, нягледзячы на такія працэнты, якія трэба за іх плаціць, то я думаю, што гэта наогул будзе больш палова ўсіх суб'ектаў эканомікі. Калі б яны не бралі крэдыт, то яны б не маглі выплаціць. Вот я ведаю, скажем, у нас у Барысаве вытворчая бедная экран. Кожны месяц бярэ пазыку, выплачвае заробкі до 20-го, а потым до наступнага 20-го збірае грошы, каб гэтую пазыку пагасіць і потым узяць новую. Вось такая сітуацыя. Яны ўваходзяць у холдинг аўтакампанент, розныя датчыкі, АБС і так далей. Паставляюць на МАЗ, на трактарны завод. І праблема ў тым, што іх, напрыклад, няма і нават і астаткаў на складах, але іх пакупнікі не маюць грошай, каб своечасова разлічыцца. Кажа эканаміст Леў Марголін. І паводле афіцыйных дадзеных па ўзроўні заробку на другім месцы пасля Менску знаходзіцца Гародня. Сёння наш корэспандэнт пацікавіўся ў людзей, ці блізкая іх зарплата да статыстычных 5 мільёнаў 800 тысяч. Яго рэпартаж у наступнай гадзіне эфіру. Вы на хвалях радыё «Свабода», асноўныя тэмы дня. Беларускі кіраўнік сёння, наведваючы Віцебск, цікавіўся станам баявой гатовасці мабільнай брыгады сіл спецаперацыі. Цэны на бензін дасягнулі даляра. Гэта першае павышэнне сёлета. Паводле афіцыйных дадзеных па ўзроўні заробку на другім месцы пасля Менску знаходзіцца Гародня. Белстат фіксуе, што толькі Гарадзенская вобласць своечасова разлічваецца з працаўнікамі. Вядомы беларускі даследчык Андрэй Кіштымаў лічыць, што ў ВНУ ідзе чыстка кадраў, і прыватнае ВНУ не выключэнне. Актывісты грамадскай кампаніі супраць алкагалізацыі насельніцтва сустрэліся з першым віцэ-прэм'ерам Уладзімірам Сямашкам. Асноўныя сілы сепаратыстаў у Донбасе перасунуліся ў вялікія гарады рэгіёну Донецк і Луганск. Украінскае войска наладзіла блякаду гэтых гарадоў. І за развіццём падзеяў сочыць мой калега Юрый Дракахруст, які далучыўся да мяне ў студыі. Юрый, што азначае гэтая блякада? Таму што са школа мы памятаем пра блякаду Ленінграда, калі людзі паміралі ад голаду. Як сітуацыя выглядае ў Донецку? Ну, ёсць афіцыйныя заявы прадстаўнікоў украінскіх уладаў, ёсць каментары украінскіх экспертаў, яны ўсе гавораць адно і тое, што это, зразумела, не такая, што называецца, смяротная блакада. Мэта не ў тым, каб задушыць горад, што называецца, рукой голаду. Гэта кантроль па перыметры гораду, каб да тых ваяўнікоў, да тых сепаратыстаў, якія там трымаюць свае пазіцыі, не паступала зброя, не паступала ваеннае абсталяванне і не паступала жывая сіла. То есть проверяюць транспарт, проверяюць пашпарты у людзей, і калі ідзе, скажем, караван, калона з харчаваннем, то яе, зразумела, пропускаюць. І вось ёсць, сёння выступіў гарадскі галава Александр Лук'янченко, які сказаў, што з ежай больш-менш все нормально, па меншай мере прадукты першай неабходнасці ў горадзе ёсць. Горш сітуацыя з вадой, там ужо вводзіцца рэжым жорсткай эканоміі,
І ён паскардзіўся, што, кажа, рэзка пагоршылася крымінагенная сітуацыя, угоны машын. Прычым это, ну, ведаеце, з аднаго боку гэтыя, так бы мовіць, байцы, якія прыйшлі, зброі махаюць і, так сказаць, што хочуць, рэквізіруюць. А другого боку, на фоне гэтага, ну што ж, ну і бандытызм расце, зразумела. Юрый, а ці вядома, ці працуе ў гэтым выпадку так званы гуманітарны калідор, калі мірныя грамадзяне хочуць пакінуць горад? Ці ёсць у іх складанасці? Это я не ведаю, но адзінае, што вось этот самый Лук'янченко, там, дарэчы, я вот з украінскімі калегамі размаўляў, там даволі дзіўная такая сітуацыя. Гэтат Лук'янченко, ён, па-першае, абраны мэр. Па-другое, ён не сепаратыст, ён некалькі дзён таму ездзіў у Кіеў, летаў, размаўляў з Парашэнкам, вось. Але, ну, там такое, ведаеце, як бы не, наколькі я зразумеў, не галоснае пагадненне. То есть, гэтыя сепаратысты не перашкаджаюць яму займацца, ну, як бы, гарадской гаспадаркай, потому что это город, ён сказаў, там засталося 900 000 чалавек, это полменска. І ён кажа, яны ўжо нікуды не збегуць. Вось. І, ну і вот там такое негалоснае перамір'е. Ён займаецца гарадской гаспадаркай, бо это транспарт, дзіцячыя установы, харчаванне. Ну і у яго проста няма сіл перашкодзіць гэтым, значыць, самазваным рэспублікам. Юрий, а што можна меркаваць пра тактыку украінскай арміі? Вось калі ў горадзе, як вы кажаце, 900 000 насельніцтва, што акрамя блакады, якую тактыку можа прымяніць украінскае войска? Ну, ведаеце, вось на, як бы, гарадах малых, адносна малых, зразумела, вось украінскі эксперт Тымчук распавядаў, вот там ёсць, ну, это, я так разумею, просто пасёлак Мікалаеўка каля Славянску. Ну, кажа, это была классичная военная операция. То есть город очапили артиллерией и самолетами, бомбами, ударами знищили все позиции вокруг города. Потом в город вошла национальная гвардия и началась то, что называется зачистка. То есть кропковое вынесение боевых групп. Ну, сам этот Тымчук кажа, что, ну, ведаеце, город 900 000, это будет складана. Ну, тут я не выключаю, что, по-першае, так бы мовіць, ну, тут ёсць такой элемент псіхалагічнай вайны, бо гэтым, а што гэтым ваяўнікам? Там сядзець без перспектывы, калі яны аточаныя. Магчыма, будут как-то блоковать какие-то особные районы, потому что, ну, это відавочна, кровь украінскае войска ліць не хоча, кровь мірных жыхароў ліць не хоча. І таму, ну, ведаеце, магчыма, там ёсць нейкія военныя рашэнні. Да, і яшчэ вось этот самый Александр Лук'янченко, ён пасля сустрэчы з Парашэнкам, ну, это правда сказаў ён, а не Парашэнка, што нібыта Парашэнка яму паабяцаў, што гарматы і авіяцыя не будзе выкарыстоўвацца ў горадзе, не будзе выкарыстоўвацца ў Данецку. Ці можна дапусціць, што украінскія ўлады яшчэ вернуцца да ідэі перамоваў з прадстаўнікамі Расіі і сепаратыстамі? Ну, магчыма, і магчыма, гэта нейкі варыянт вырашэння, па меншай мере, частковага. Пра гэта паступае інфармацыя, што, магчыма, такая сустрэча адбудзецца. І, дарэчы, вось кіраўнік этой самаабвешчанай Данецкай народнай рэспублікі Александр Барадай сказаў, што вот мы бы аддалі перавагу, каб это было ці ў Данецку, ці ў Расіі, ці ў Беларусі. Так што вось Беларусь, мы глядзім, увесь час фігуруе ў гэтых раскладах, і цікава чаму. Ну, прынамсі, як месца перамоваў. Да, ну цікава чаму. Там не прапановваюць, скажем, Казахстан, не прапановваюць што-небудзь. То есть я не выключаю, што беларускія дыпламаты, палітыкі, военныя, магчыма, адыгрываюць нейкія ролі і падтрымліваюць нейкія контакты, пра якія мы не ведаем. Маюць нейкія каналы. Безумоўна. Так, прапануюць свой адрес. Дзякую, Юрий Дракахруст, сочыць за дэталямі, за падрабязнасцямі, якім чынам адбываецца блякада Данецку і Луганску. Свабода без гальштукаў. Жывая дыскусія, вострыя тэмы. Цікавыя госці, нечаканыя пытанні, крэатыўныя вядучыя. Спрэчкі ў жывым эфіры падчас відэатрансляцыі на сайце Свабоды. З праскай і менскай студыі. Свабода без гальштукаў.
І госцем новага выпуску «Свабоды без гальштукаў» будзе расійскі прафесар Андрэй Зубаў, які быў звольнены з працы ў Дзяржаўным інстытуце міжнародных адносінаў у Маскве за тое, што крытыкаваў анексію Крыму. Пасля хвалі міжнароднай падтрымкі Зубава аднавілі на працы, аднак без права выкладання. Прафесар будзе госцем Ганны Соусь. Актывісты грамадзянскай кампаніі супраць алкагалізацыі насельніцтва сустрэліся з першым віцэ-прэм'ерам Уладзімірам Сямашкам і прапанавалі ўраду зрабіць тэрміновыя захады, каб спыніць наступ алкаголю ў грамадстве. Перадае наш карэспандэнт Олег Груздзіловіч. Забарона рэкламы вядомых алкагольных брэндаў, вынас гандлю алкагольнай прадукцыі з агульных заляў крамаў у асобныя памяшканні, дзяржаўная падтрымка грамадскім арганізацыям, якія дапамагаюць пазбавіцца ад алкагольнай залежнасці. Гэтыя захады абароняць насельніцтва Беларусі ад далейшай алкагалізацыі, мяркуюць актывісты, якія сустрэліся з першым віцэ-прэм'ерам беларускага ўраду Уладзімірам Сямашкам. Паводле актывісткі кампаніі «Абаронім нашых дзяцей ад алкаголю» Вольгі Кавалько, першы віцэ-прэм'ер збольшага пагадзіўся з прапановамі актывістаў. Ён, конечно, скептично был настроены на то, что мы займаем першае месца ў свеце, сказаў, што, мабыць, гэта не так, але пагадзіўся з тым, што сапраўды для Беларусі гэта праблема і неяк яе трэба вырашаць. Магчыма, забарона рэкламы, алкагольнай прадукцыі, брэндаў, якія яе вырабляюць. Таксама сказаў пра тое, што трэба выдзяляць на льготных умовах памяшканні для работы в организации, тем больше, что Совет министров как раз таки в 2013 году это и отменил. Доручения были даны министру внутренних справ, министру оховы здоровья и министру Ганзу. 3 министерства. Паводле статыстыкі Всесветнай арганізацыі аховы здароўя, у Беларусі за год спажываюць у сярэднім па 17,5 літра алкаголю на чалавека. Гэта ўсесветны рэкорд. Адмыслоўцы і грамадскія актывісты называюць сітуацыю катастрафічнай. Міністэрства аховы здароўя Беларусі лічыць, што спажыванне крыху меншае і пагаджаецца на лічбу ў 15,5 літра. Актывіст грамадскай ініцыятывы «Цвярозае жыццё» Анатолій Остапенко мяркуе, што гэтая спрэчка неістотная. 17,5 ці 16. Что одна, что другая лишба тут уже не істотна, потому что вядома, что 8 литров лічится потолком. После 8 литров начинается деградация нации. Так что мы уже в 2 раза превысили ту лишбу, какая была. Я думаю, просто это несогласование, так сказать, позиций. Анатолій Остапенко нагадаў, што ўжо некалькі гадоў на высокім дзяржаўным узроўні гучаць прамовы пра заклапочанасць алкагалізацыі насельніцтва, але зменаў да лепшага ён не бачыць. На думку актывіста, пад размовы чыноўнікаў павялічваецца выпуск моцных напояў, больш агрэсіўнай робіцца рэклама алкагольнай прадукцыі. Беларускае заканадаўства ў галіне абмежавання распаўсюду алкаголю адстае ад еўрапейскіх узораў. На сустрэчы з Уладзімірам Сямашкам актывісты грамадскай кампаніі «Абаронім нашых дзяцей ад алкагалізму» распавялі чыноўніку пра 7 000 подпісаў, сабраных за прапанову аб спыненні алкагалізацыі. Раней актывісты падалі заяўкі на правядзенне ў гарадах Беларусі 100 пікетаў, каб пашыць збор подпісаў. Але мясцовыя ўлады дазволілі толькі адзін у Клічаве Магілёўскай вобласці, дзе пражывае не больш за 7 000 жыхароў. Чаму у астатніх месцах лічаць, што грамадзян Беларусі гэтая праблема не зацікавіць? Сустрачняр камітэту БХД Віталь Рамашэўскі, які таксама ўдзельнічае ў кампаніі супраць алкагалізацыі, кажа пра агульны загад. Стандарты дзейнічаюць аднолькавыя на падаўленне ў Рэспубліцы Беларусь любой грамадскай актыўнасці. З аднаго боку, улады дэкларуюць жаданне ісці насустрач патрабаванням грамадскасці ў дэалкагалізацыі, мяняць закон, але з іншага боку это застаюцца пустыя дэкларацыі, не зроблены тыя простыя крокі, першачарговыя, як, напрыклад, забарона рэклама піва, што зроблена не толькі на захадзе у цывілізаваных краінах, але нават у дзікай Расіі. Гэты закон давно прыняты. Мы вось у хвасце планеты ўсей. Паводле актывісткі Вольгі Кавалько, інфармацыі пра тое, як Міністэрства ўнутраных спраў, Мінаховы здароўя і Мінгандаль выканалі даручэнне першага віцэ-прэм'ера разглядзець прапановы актывістаў і даць свае рэкамендацыі, варта чакаць цягам 15 дзён. Двое немаўлят у Берасці памерлі, бо ў філармоніі, дзе працавала маці, быў грыбок. Ён развіваўся ў падвальным памяшканні і пашкодзіў здароўю іншых супрацоўнікаў. Падрабязнасці ў матэрыяле Паўла Косціна. У сутарэнні Берасцейскай абласной філармоніі выявілі небяспечны грыбок. Будынак рэстаўруюць з 2002 году, але толькі цяпер стала вядома, што некаторыя супрацоўнікі, магчыма, якраз праз грыбок страцілі здароўе. Эксперты паведамляюць, што заражэнне грыбком пачалося ў 2006 годзе, але ў разгары рэстаўрацыі на гэта не звярнулі асаблівай увагі.
Тым часам у дзясяткаў чалавек пачаліся праблемы са здароўем, якія цяпер звязваюцца з працай у шкодных умовах. У сутарэнні філармоніі выявілі 9 відаў мікраскапічных грыбоў, якія жывуць на сценах і столі. Людзі хварэлі на пнеўманію, рак лёгкіх, іншыя рэспіраторныя захворванні, алергію. Самым страшным здарэннем сталася смерць нованароджаных блізнятак. Лекары выявілі ў іх той самы грыбок, які быў у сутарэнні. Маці, 30гадовая супрацоўніца філармоніі, яшчэ цяжарнай хадзіла туды на працу. Цяпер небяспечны грыбок спрабуюць вывесці. Супрацоўнікі філармоніі адмаўляюцца гаварыць пра гэты выпадак, пасылаюць да дырэктара. А дырэктар філармоніі Ігор Рубацкі супакойвае. Жахов там нет, все комментарии я дал к избатеду газеты «Советская Беларусь». Ведется работа по наведению там порядка. У берасцейскай санстанцыі кажуць, што не займаюцца гэтай праблемай, маўляў, не іхняя кампетэнцыя, яны не ў курсе, з грыбком займаліся эксперты з Акадэміі навук. У інфекцыйным аддзяленні дзіцячай лякарні таксама адмаўляюцца нешта каментаваць. Вольга Дапіенка, супрацоўніца інстытуту эксперыментальнай батанікі імя Купрэвіча Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі, працавала над экспертным заключэннем аб будынку берасцейскай філармоніі. Мы очень аккуратно подошли к выполнению этого задания. Там, видимо, не нарушена совершенно вентиляция в подвальном помещении. А когда они в воздухе застаиваются, они, естественно, попадают в дыхательные пути. А попав в легкие дыхательные пути, они могут разноситься током крови всюду. Грибы, они вызывают и аллергические компоненты, бронхиальные астмы вызывают. Это легко. Дети очень болеют и бронхиальными астмами, и тяжело болеют. То есть грибы это серьезно очень. Но пугать людей не надо. Надо следить за санитарным состоянием помещений. Доктар архітэктуры Ірына Лаўроўская распавяла, што грыбок у філармоніі маглі б ліквідаваць своечасова. Для гэтага ёсць адпаведныя тэхналогіі. Гэты будынак дастаткова сучасны, збудаваны напрыканцы 30-х гадоў і да нядаўняга часу эксплуатаваўся і не было такіх праблемаў. Хутчэй за ўсё, тут праблемы выніклі з неправільнай эксплуатацыі, так скажем, будынка. Калі здарылася ўжо трагедыя, тады былі прыцягнуты да кансультацыі, да экспертызы навукоўцы. Нікаму не прыйшло да розуму паспрабаваць прыцягнуць навукоўцаў на пачатку, бо ў 2008 было вядома, што ёсць праблема. Вядома, што ў гэтым падвале да рэстаўрацыі размяшчалася кавярня. Там быў іншы кліматычны рэжым, іншыя зусім умовы вентыляцыі памяшкання і гэтак далей. Ірына Лаўроўская кажа, што вінаватых у здарэнні павінна шукаць пракуратура. Пра ступень вінаватасці супрацоўнікаў філармоніі або рэстаўратараў спадарыня Лаўроўская гаварыць не бярэцца. Сітуацыя вакол філармоніі жыва абмяркоўваецца ў берасцейскіх электронных СМІ. Некаторыя берасцейцы выказваюць думку, што старыя будынкі правакуюць такія праблемы, таму іх і трэба зносіць. У наступнай гадзіне эфіру чакаем рэпартаж з Трасцянца, як ідзе будаўніцтва мемарыялу памяці ахвяр нацызму.